Два слова про Кого-то казку. додав, кого-то адняў, што... Гэта менавіта першы раз тое, што я адсылаў, гэта была больш казка, чым як нейкая гісторыя. Але у самой гісторыі, як гэта ідзе, вось менавіта гэта ёсць першая частка, так, першая частка, а казка папярэдняя, гэта матуля распавядае галоўнаму герою гэту казку, на якой у асноўным і стаіць легенда аб гэтым замку. Вось як замак увогуле у мяне як сімвал, які сімвал таго, што хлусня, якая існуе дзесьці вось, мабыць, нават паміж вось двумя людзьмі. Яна менавіта заўсёды будзе, як вось нарыў нейкі, яна адчыніцца і заўсёды будзе бачна, дзе вось ёсць праўда, дзе ёсць хлусня. Таму замак гэта вось такі нейкі сімвал таго, што хлусня заўсёды будзе паказана людзям. Вось, але гэта такі вялікі спойлер, я зразу зразумеў, што трэба будзе хутчэй друкаваць кнігу. Ну вось так, як выйдзе трэцяя частка, трэба тады ўжо думаць, як кнігу надрукаваць. Так я і кажу, што яна ўжо ёсць. Ужо ёсць гісторыя поўнасцю. Вось, трэба ж... А кніжкі надрукаванай няма. Ну яшчэ рок не купілі, так што... Таму вяртаемся да папярэдняга, чытайце, не пашкадуйце. Яшчэ пытанне табе асабіста, як проста як аўтару. Я ведаю, што ў асноўным жыцці ты размаўляеш па-расейску. Так. Але ты пішаш па-беларуску, што таксама часта адбываецца са мной. Мне вось цікава, дзе ў цябе яно прасцей, лягчэй пішацца, або ты сядзіш са слоўнікам і перакладаеш. Ці яно проста ідзе, льецца, а ты проста ж запісваеш, а пасля карэктуеш. Так. Я могу адказаць, што беларускую мову я не ведаю, таму я Са слоўнікам сяжу. Ну, малайчына, тады калі са слоўнікам... Як кажуць, як адказалі, я спрабую. Ты унікальны. Я спрабую. У мяне якая гісторыя, вось, напрыклад, гэтая гісторыя, я ведаю, расейскую, беларускую і ангельскую. І вось, напрыклад, гэта гісторыя, я бачу, што вось яна лепей будзе яе зрабіць на ангельскам і дзе-небудзь яе адправіць на вось ангельскі там конкурс, либо у яшчэ які друк. А гэта, напрыклад, больш па-расейска. А вось гэта менавіта таму, што яна больш пра якія такія этнічныя там пытанні была, то есть там этнічная вось такая культура і грамадства, і таму і менавіта таму, што гэта і беларус альманах, таму пажадалася вось так больш на беларускай зрабіць. Добра. У мяне менавіта ў галаве таксама усе гісторыі, напрыклад, вось я адразу напісаў на ангельскім, але ў мяне таксама ёсць і тое, што я добра будзе перакласці потым і на беларускі і надрукаваць яе непасрэдна ў Беларусі, таму што гэта пашырае маю аўдыторыю, гэта ж зусім сэнс. Со слоўнікам. Ну, а як па-іншаму, я ж так не ведаю, каб вось адразу, што льецца, як ручаёчак, а вось сядзіш і пішаш. Дзякуй. Пытанне яшчэ. А чаму вось такая тэма, што гэты вось твор, казка, не казка, ён пра такія язычніцкія часы. Паганскія. Гэта тое, чым ты цікавішся увогуле, ці гэта проста лепш раскрывае некую твою задуму пра ложь, пра падман, чаму такі сюжэт? Я адкажу так, што папярэдні з'явілася карцінка перад вачыма. То есть гэта было... Вось я ўбачыў, вось як кіно, калі глядзіш, вось так і
я бачу, ось, наприклад, є нейкая картинка перед вашими, і я її вірю настільки, що потім я виходжу туди і бачу усе, що там відпочивається, робиться. І ось було таке відчування мені, що потрібно, ось воно є це поганське громадство, і воно мені, до речі, воно, я так само жадаю його, як це сказати, допоможіть. Какое слово? Доследовать. Доследовать. Приходит на купание, будем Больше доследовать. доследовать, так. доследовать. Так, тому що гэта, як мне адчуваецца, больш датычыцца да беларусаў, чым тое, што адбываецца зараз наконт рэлігіі, калі я так могу вот казаць. Вось. Ты можешь так сказать. Што вось трэба ўсё ж такі больш даследаваць, як нашыя продкі былі з прыроды, як яны ведалі, менавіта ў іх было столькі ведаў шмат тых, якіх мы не маем зараз, якіх мы страцілі, вось, напрыклад, што ёсць у афрыканскіх людзей, таму што яны вось неяк паасобку моцныя за кошт таго, што яны змаглі ўсё ж такі зберагчы, захаваць вось гэтую сваю нейкую жывотную этнічную культуру, але жывотную не ў сэнсе, што вось нізкую, а ў сэнсе, што вось этнічную культуру. Так, таму вось такое пытанне. А наконт таго, што гэта паганскае, то мне падабаецца вось яно менавіта таму, што фантазійнае, таму яно і больш такое вось да славян, якія жылі не ў лесе, але якія жылі ў лесе, якія былі разам з прыродай. Але ёсць другая частка, якая адбываецца менавіта ў 70-е гады Советского Союза. Так. Там ёсць і другая частка. Там такая.